зычу добрага дня, радая, што вы з намі. Абяцаю, што наперадзе нас чакаюць яскравыя ўражанні. Мы працягваем круціць гадавое кола, запісваем абрады, што дайшлі да нашых часоў. Гэта наперад у мінулае, едзем на Любаньшчыну. Волошує, веснушує, волошує, веснушує, ворон крача сирохоча. Ворон крача сирохоча, ворон крача сирохоча, дівка плача замуж хоча. Нарэшце дабраліся вёска з назвом Рачэй. Што захавалася з яе гісторыі, я абяцаю вам распавесці. І паколькі прыспеў час развітвацца з зімою, будзем назіраць за прыгожым масленічным абрадам у выкананні фальклорнага аўтэнтычнага гурта «Шодрык». Ворон крача на галине, ворон крача на галине, девка плача на пялине. Ворон крача сыр беленький, ворон крача сыр беленький, девка плача сын маленький. Ворон крача сыр сухенький, ворон крача сыр сухенький, девка плача муж плохенький. Сёння мы сустракаемся ўжо ў Мінску, каб вернуцца ў мінулае, у той час, калі мы гасцявалі ў вёсцы Рачэнь Любаньскага раёна. Узгадаем падзеі і ўражанні ад іх. І, натуральна, створым новае аблічча для адной са старых песень. Разам з аранжыроўшчыкам Кірылам Ермаковым і сямейным дуэтам Русланам Мусвідасам і ягоным сынам Янам. Знаёмімся. Руслан Мусвідас на працягу 19 гадоў саліст Нацыянальнага акадэмічнага канцэртнага аркестра пад кіраўніцтвам народнага артыста Беларусі прафесара Міхаіла Фінберга. Двойчы фіналіст нацыянальнага адбору на міжнародны конкурс Еўрабачання. Ян Мусвідас, навучэнец лінгвістычнай гімназіі нумар 30 горада Мінска і 8-я музычнай школы сталіцы. Двойчы фіналіст нацыянальнага адбору на дзіцячае Еўрабачанне. Фіналіст міжнароднага бой-кастынгу ў Киеве ад культавай цін-групы Open Kids. Каля рэчкі, каля броду дзяўчына стаіць. Яна дзівіцца на воду, штосьці гаварыць. Ой, чаму ж некрасіва, ой, чаму некрасіва, нешчасліва, ой, чаму Чому ж тобі мишленько, де 10 неділь? Ой, люлі, де 10 неділь. Позволь, Божа, веснуха. Ой, люлі, нам веснуха. Ой, весна красна, что ты нам принесла? Ой, люли, что ты нам принесла? Чому ж тобі мишленька, де одна неделька? Ой, люли, де одна неделька? Де одна неделька? Да я коротенька. Ой, люли, да я коротенька.
цяпер будзем бярозцы карані грэць, каб яна хутчэй распусцілася і хутчэй вясна прыйшла. Нехай расце зелянее, пригожие и нас одорвает что-то и любовь. А зараз будем бярозовыя карэнчыкі лячэць. Няхай на нас не крыўдуе. Лечым нашу бярозку, да яшчэ і вырыкаем, каб хутчэй распусцілася і прыгожаю была. Чтоб больше давала соку и весну, и лето зеленела да цвела. Каб было дзе птушачкам гнездечкі віць, ды весну вітаць. Гэтым разам праграма «Наперад у мінулае» у вёсцы Рачэнь Любэнскага раёна. Чаму яна так называецца, відавочна. Рачэнь – гэта старое рэчышча. 29 чэрвеня 1944 года Рачэнь была вызваленая Чырвонай арміяй. Падчас вайны загінула 152 жыхары вёскі, не лічачы тых, хто быў загублены ў канцлагерах. У нашым сяле свадьба будзе. Сидарида, ой, у нашем селе свадьба будет, Сидарида, ой-ой-ой, батька сына женить будет, ой-ой-ой. У нашем селе свадьба будет, Сидарида, ой-ой-ой, батька сына женить будет, ой-ой-ой. Пытается батька у сына, Сидарида, ой. Пытается батька у сына, Сидарида, ой-ой-ой, что каштует та дзяўчына, ой-ой-ой. Пытается батька у сына, Сидарида, ой-ой-ой, что каштует та дзяўчына, ой-ой-ой. Что каштует, треба дати, Сидарида, ой. Что каштует, треба дати, Сидарида, ой-ой-ой, господиня буде в хаті, ой-ой-ой. Кидайте, женщины, сыр на бярозку, каб птушки прилетели да почаставаліся. Хай птушечки прилетят и на крыльце весну принесут. Што я маю вам сказаць? Масленіца – старажытнае свята, якое зарадзілася задоўга да хрысціянства і сімвалізавала сабой адраджэнне плодных сіл зямлі. Свята доўжыцца тыдзень, яшчэ завецца сырным тыднем ці сырніцай. Дарэчы, менавіта на Любаншчыне існуе звычай кідаць сыр на бярозу. Нам жа з вамі самы час зазірнуць у студыю гуказапісу, каб паназіраць за работай Руслана і Яна Мусвідасаў. Так, Ян, давай начнем с тебя. Первый куплет. Попробуем несколько дублей. Окей, начинаем. Дыня семня день, ой, люли, люли, дыня семня день, споможи, Боже, на весну гукать. Ян, по интонации было все очень хорошо. Единственное, я хочу попросить тебя чуть-чуть ритмичнее все. А так все было круто. Да, все хорошо, понятно. Поехали дальше. Ой, весна красна, что ты нам принесла. Ой, люли, что ты нам принесла. Усім хлопчикам, не подудачці. Ой, люли, не подудачці. Усім дівочкам, не постужаться. Ой, люли, заплетать косы. Усім діточкам, да погрізочку, да павлінчику, ще й по сирочку.
чує весну, чує ворон краче сирохоча. Ворон краче, Сирохоча, ворон краче сирохоча, дівка плаче замуж хоче. Ну а ми по-ранейшаму у вёсцы Рачэнь, што пад Любанню. Дарэчы, першае радыё на вёсцы з'явілася ў 1952 годзе у Аркадзя Ліхалапа. Гэта быў радыёпрыёмнік Родзіна 52. У канцы 50-х, пачатку 60-х гадоў у вёсцы быў свой радыёпункт, а радыё мелася ў кожнай хаце. За радыёпункт адказваў Александр Рудзько. З раніцы калгаснікам па радыё абвяшчаліся нарады на работы. весна, весна на колодку, не напрала на сорочку. Весна, весна на припечку, не напрала на слитачку. Весна, весна на печи, не напрала на плечи. Ой, топчем ми сніг топчем, а що з його ми витопчем? Травку-муравку на весну, а тихе жито на лето. Травку-муравку коники з'ядуть, а тихе жито жнейки сожнуть. Благослови, Боже, зиму замыкати, весну закликати. Зимой у вазочку, а весною у вазочку, а у теплом лете, як у карете. Благослови, Боже, зиму замыкати, весну скакати. Ой, летели гуси с броду, сколотили в речці воду. Ой, летели гуси с броду, сколотили в речці воду. Ой, летели гуси с броду, сколотили в речці воду. Ой, летели гуси с броду, сколотили в речці воду. Покуль вода чиста стала, я с Романом постояла. Покуль вода чиста стала, я с Романом постояла. Покуль вода чиста стала, я с Романом постояла. Для недасведчаных асноўным бажаством, якога ўшаноўвалі на масленіцу, быў вялес, ахоўнік жывёлы, таму блінамі ў гэтыя дні частавалі нават кароваў. Дарэчы, у дахрысціянскія часы масленіца цягнулася амаль месяц і толькі пазней скарацілася да тыдня. Песня, абраная для перапрацоўкі Русланам і Янам Мусвідасам, акурат ілюструе шкадаванне наконт таго, што масленка доўжыцца ўсяго 7 дзянькоў. Ян, смотри, речитативный кусок. Очень быстро и очень понятно по дикции нужно. Чаму ж тебе масленька, дыня 7 недель? Ой, люли, дыня 7 недель. Споможи, Боже, на весну гукать. Ой, люли, на весну гукать. Хей, попробуй сейчас. Чаму ж тобі масленька, дыня 7 недель? Ой, люли, дыня 7 недель. Споможи, Боже, на весну гукать. Ой, люли, на весну гукать. Хей! Смотри, все хорошо, мне хватает дублей, нужен второй голос. Согласен. В огороде верба росла, в огороде верба росла. Там гуляла девка красная. Я на красношей красива, я на красношей красива, я еду ля не счастлива, я еду ля не счастлива, я еду
не доля, не щаслива. Нема того, що любила. Нема його, дай не буде. Нема його, дай не буде. А хто ж мене любить буде? Гэта наперад у мінула, і нягледзячы на надвор'е, настрой у нас даволі святочны. Мы ладзім масленіцу ў вёсцы Рачэнь пад Любанню. Дзяўчаты, а давайте зараз пойдем на блінцах паварожым, пра свой лёс даведаемся. Растаплю гарачым блінам снег і лёд, каб хутчэй быў вясны прыход. Растаплю гарачым блінам снег і лёд, каб хутчэй быў вясны прыход. Растаплю гарачым блінам снег і лёд, каб хутчэй быў вясны прыход. Дзяўчаты, мой блін далей усіх паляцеў. Я ў гэтым годзе першая замуж выйду. Падыходзьце, частуйцеся. Цікава, што з 1965 года ў вёсцы Рачэнь быў уласны аэрадром, які выконваў гаспадарчыя функцыі. За гады кіравання калгасам імя Суворава старшынёй Барысам Міроновичам Шапірам былі пабудаваныя фермы на 900 галоў дойнага статку, свінакомплекс на 6000 галоў, пачалі садзіць калгасны сад. Першы цагляны дом на вёсцы пабудаваў Уладзімір Комар. А ў 1971 годзе адбылася даволі значная падзея. Дзве цэнтральныя вуліцы вёскі Рачэнь былі асфальтаваныя. Гэй, дзяўчаты, збірайцеся ў карагод! Гэй, дзяўчаты, вясна ля варот! Сяброўкі, маладзіцы, прыгажуні, чараўніцы, падымайцеся, у сонейка яснае пранай. Будем все разом спяваць і скакаць і вясну красну гукаць. По лужкам, лужкам, лужкам разливалася вода. Гей, гей, да люли, разливалася вода. Разливалася вода, расстилалася трава. Расстилалася трава, что по той же по траве девки водят карагод. Гей, гей, да люли, девки водят карагод. Все девки хороши, красавицы прихожи. Гей, гей, да люли, красавицы прихожи. Адзін з заўважных масленічных рытуалаў, у тым ліку і ў Рачэні Любанскага раёна, валачэнне калодкі. Нежанатаму хлапцу вешалася на шыю палена ці чаплялася да нагі бервяно, і ён мусіў хадзіць ад хаты да хаты. А дзяўчаты плацілі выкуп, запрашалі да сябе і частавалі. Калі ж грамада з калодкаю не спынялася каля двара якой-небудзь дзяўчыны, гэта лічылася для яе вялікай абразай. Мы ж са свайго боку паглядзім, як ідзе работа ў студыі гуказапісу. По-моему, здорово получилось. Ян, спасибо большое. Ну что, Руслан, начнем? Хорошо. Руслан, со второго куплета. Ой, весна красна, что ты нам принесла? Нормально, нормально, да. Пробуем. Ой, весна красна, что ты нам принесла? Ой, люли, люли, что ты нам принесла? Надо еще один дублик попробовать, чуть-чуть поэнергичнее, окей? Поехали. Добрый день, люди сталые, хлопцы малойцы удалые, дзяўчаты прыхожыя.
Дякую вам, што мяне прыгукалі, як жаданую госці чакалі. Гей, вясна, гей, красна, ты до нас пришла, а что ты нам принесла? Маладым малоткам па бярдзечку, а дзевачкам па вяночку. А что ты нам принесла? Малым дзеткам па яечку, старым дзеткам па кіёчку, маладым мужчынкам па плужочку. А у нас хлопец ёсць малады, працавіты, зухаваты, але да гэтай пары не жанаты. Што ты яму принесла? А чаго ж ты не жанаты? Ці дзяўчыну прыгожую не знайшоў? А ему, мабуть, подобается бобылем ходить. Вунь, кольки нас тут пригожих. А сама чаму замуж не ідзеш? Ці ніхто не бярэ? Тебе, миленький, чакаю, вось тебе ад мяне шлюбный амулет. І навошта мне это абраза? Што мне рабіць з ёю? Пачакай, зараз мне дапамажы, за руку возьмі, ды па крузе праядзі, тады здыму калодку. Тым, хто радзіўся, каб весяліўся, каб вам шчасце ды здароўе, і дзяціне, і сябрыне, каб былі здаровы, як дуб скарбовы, каб бабулі і дзяды не ведалі бяды, каб унукі не бачылі мукі, птушкам пачастунак, дачушкам падарунак, сынкам пацешкі і ўсім усмешку. Нясіце, хваліцеся, з усімі дзяліцеся. Вось так мы і вы разам з намі адсвяткавалі масленіцу ў вёсцы Рачэнь Любанскага раёна. Нам прыспеў час працягваць нашу вандроўку. Вы ж вяртайцеся ў Мінск. Паназірайце, якія пераўвасабленні адбыліся з адной з масленічных песень. Поехали. Раз, два, три, эй! Чаму ж тобі масленька, дыня сем нядзель? Ой, люли-люли, дыня сем нядзель. Спамажы, Боже, на весну гукаць. Ой, люли-люли, на весну гукаць. Гей! Хорошо. Давай пропишем рефрен еще разок, да, попробуем, а потом обратно вернемся к этим проигрышам. Нет, я бы оставил, наверное, как есть, потому что это уже будет слишком нагромождено. А тым часам завершылася ўся работа па наданні сучаснага аздаблення даўнішняй масленічнай песні. Вы можете паслухаць «Чаму ж табе масленька ды не сем нядзель» у выкананні Руслана і Яна Мусвідас. Я ж развітваюся з вами роўна на тыдзень. Убачымся на выніковым масленічным міні-мюзікле. Завітвайце!